Вам нравилось работать главным редактором телеграм-канала «Беларусь головного мозга»? Займаться разной ерундой было нецікаво. Ці маєте ви докази, що Франак Вечорка дотичне видаління вашого матеріалу з Маланка Медіа? І он на мене рвав, що треба більше позитива. Ви завідуєте Франаку Вечорка? Коли нешто не працює, воно не повинно працювати. Хто вам подобається? Ви. Степан Путіла вас уволив? Мабуть, Степа від мене не ставився, я так на його вже глядіти не мог наприкінці. Ви обрадовались, когда Романа Протасевича задержали? Подумал, что его убьют. А что вы робите в Координационной Раде? На выборы не пойду, наверное. А куда пойдете? Я планую жить на полка Калиновского. Мабуть, мне подобается, я раскроюсь уже, я к Терминатору буду там. Вы глядите программу «Широ кажучы», у якой ведомых беларусаў правяраюць на паліграфія. Падчас тэставання фіксуюцца фізіялагічныя параметры арганізму паводле некалькіх крытэраў. Затым гэтыя рэакцыі аналізуюцца, каб ацаніць дакладнасць паведамленай інфармацыі. Сёння прайсці правяранне на паліграфія наважыўся дэлегат Координацыйнай Рады і прадстаўнік руху беларускіх нацыяналістаў Ян Рудзік. Ян, вітаю. Дякую вам вялікі, што вы сёння да нас прыйшлі. Зараз вы праходзілі нашае тэставанне. На жаль, мы не маем дакладных вынікаў тэставання, таму што наш паліграфолаг лічыць, што вы ўжывалі медычныя прэпараты. Вы прымаеце антыдэпрэсанты? Так. У вас нейкі дыягназ ёсць? Хіба так, дэпрэсія, як бы мне дыягназавалі, вось, ну, пакуль з ёй змагаюся. Спадзяюся, што ў хуткім часе вам ужо будзе лепей, а зараз мы з вамі можам абмеркаваць пытанні, якія даслалі нашыя гледачы для вас. Канешне. Роман Протасевич, до свайго задержання быў вам сімпатычны як чалавек? Да. Вы задумаліся, калі адказвалі на гэта пытанне? Чаму? Уже як ацэньваючы зараз, разумею, что персонаж, конечно, дай Боже. Вот объективно рок-н-ролл отдал ее, ну вот и в Азов некий съездил, что-то и вернулся, и в Нехту, и самолет сажали. Ну, короче, это, ну, типа, прям... Насыщенное житие. Вау, ну, и при этом он сам такие, не знайка, я любил его, этот самый, руки в руки, типа, такой ставит, шапка на бигрене, особо, типа, не при делах. Вот, такие, как рядовой швейк. Он называл себя галоўным рэдактарам «Нехта». Гэта была яго афіцыйная пасада? Ну, на той момант ён был адзіны просто на Телеграме, поэтому ему Стёпа з барскага плеча выпісал баднейшую пасаду, ему вельмі падабалось быць галоўным рэдактарам. То бок там было прапісана «галоўны рэдактар Телеграм-каналу «Нехта»? Не, было прапісана, так. Галоўны рэдактар, і тады мы яго і репрезентатировали, таму што ён у «Новосі Медыя» выступал як галоўны рэдактар. Ну, ён такі хоча экспрэс-секретар был пад конец. Ну, але ж потым Стёпа гэтую пасаду ўвогуле адмініл. Ось, то бок, калі ж нешта адмініць, то бок яно было ўсё ж такі. Ось, ён адмініл яе, і Рома Протасевіч тады вось і ад нас сышоў, таму што для яго было, ну, прынцыпова быць галоўным рэдактарам, вельмі падабалася. Сышоў у БГМ? Так. Ну, наколькі я ведаў, ён ўвогуле просто в абстрактную Вільню паехал, не ведал, куды там прымкнуцца, і потым вось там ён павінны был у Франака маршруты распрацоўваць, потым... Ну, нам Франак набирал тады са Стёпай. Казал, што Ромку мы вашага, так казаць, як цыгані каня ўведзём, кажа, вы не супраць, мы казалі, забірайце. Ці дакладна вам вядома, што Рамана Пратасевіча збіраліся звольніць з Беларусі галаўнага мозга яшчэ да ягонага затрымання? Да, так, ведал. Адкуль? Слухайце, пра гэта нешта ведалі все, акрамя Рамана Пратасевіча. Вы ж яшчэ тады працавалі ў Нехце. Так, ну, са мной ўжо вялись перамовы аб тым, каб мяне заханціць. То бок вы хацелі падсядзець Рому Пратасевіча? Я не хацел падсіджваць. Вас назначылі рэдактарам пасля яго затрымання, адразу? Не, я тады павінны был трохі на іншую пасаду. Ну, як бы далучыцца да інфапоінта, но я там больш ютубам планавала, што буду займацца. Ось, я якраз такі думаў над тым, што Роме падабалася стрімы рабіць і, типа, яму падкруціць, каб ён сидзел там, як галоўны рэдактар распавядал.
Алепо, там, вось, самолётам произошло это, і, типа, мы вырашылі, што яшчэ будзе як і прыгожы такі ход, што я, вось, і галоўны редактор цяпер замест Раміраса. І, ну, ну, было норм, як бы, неблагая інфармацыйная нагода такая была, всім спадабалась. Вы обрадовались, когда Романа Протасевича задержали? Нет, я расстроился, даже всплакнул. Подумал, что его убьют. Почему-то сразу мне казалось. Я в уголе, я навод слезу трохи пустил. Так, думал, так, думал, все, Ромку нашего угомонят зараз. Думаю, он же, ну, как сказать-то, ну, прикольный чувак. В той момент вы больше боялись за Рому, что с ним далее будет, або за то, какую информацию он может представить про вас, например? Не, я больше за Рому боялся, то про ту информацию это не все отошло. Плюс я думал, что он все чистит этой переписки, потому что и что я як не заховываю. Теперь зараз ведаем, что заховываю. Заховываю, ось. Не, у меня я навод не мог подумать про это, что весь этот массив даденных он у себе заховывает. И, конечно, я так, я вельми здивился. Ну, але ж там потом еще и Гайков скрылся, там в угле вся эта сетка была, тому все трохи страшнее казалось, чем было, и Рома, ну, Рома в этом свою, конечно, роль сгулял, потому что можно было бы обыстись без ахвяр этих лишних, а так и он еще добил. Вам нравилось работать главным редактором телеграм-канала «Беларусь головного мозга»? Подчас нашего тестования вы не отказали на это пытание. Спочатку, мабуть, я ну, занимался працей, якую як бы, я любил, умел, практиковал. То бок там и расследование мы занимали там по базах киберпартизан. Розные цікавыя рэчы, а потым попросту, ну я фактично не так уж долго был уголовным редактором БГМ, а потом просто меня там перевели в агульный инфопоинт, там займаться разной ерундой, и как бы это было не цікаво. Тобок, ну на самом деле так выглядает, что просто вот год життя ну, вот выкинут был. Тобок, я не скажу, что я нечто там корыстное вельми зрабил за этот час там и в информационном плане, и там и деле там высвобождения родимый. В телеграм-канале «Беларусь головного мозга» лично вы публиковали заведомо ложную информацию? Мог и псануть. Як бы, ну, не упевнены, что там я с неким злым умыслом как подмануть белорусов, а лишь те же державные люди так само читали довольно и, мабуть, в рамках какой-нибудь кампании я не выключаю, что мог легкую дезинформацию зладить. Але ведаючи, что это хлусня, и публиковали вы? Я, конечно, не памятаю. Наумысно? Не, ну наумысно уже вось хлусню, не, так не. Только коли это какая некая была у меня. А как реагуют, например, на эту информацию, надали, как я на поте куда-то. Ну, как бы есть в Телеграме разные сродки коммуникации с державными людьми. Вам симпатичен как человек Франок Вечерка? Нет. Чому он вам не подобается, как человек? С одного боку, как бы, ну, складано его ну, недооценивать. То бок, он матерый гулец на нашем рынке. Але все ж таки мне подобаются иншие люди. Ну, кто вам подобается? Вы. Можно было уже попрацевать некоторый час, поглядеть. Хто, што, да чаго, ну ось, з кіберпартизаном мне падабаюцца, хаця не ведаю, хто там сідзіць, ну, в твар, як бы, не ведаю, але, так. А хто яшчэ? Латушка мне падабаецца, то бок, ён, я во многім не згодны з ім, што ён робіць, але ён такі, ну, таран, сапраўды, то бок, вельмі мэтанакіраваны. А яшчэ хто? Безумный поздняк мне подобается. Ну, я просто думал, что это будет довольно, как бы это хотят от меня почуть. Ну, так подобается поздняк, Усов. Вы завидуете Франоку Вечерка? Нет.
Франак у вечорка, вы завидуете? Да. Першы раз на гэтае пытанне вы адказалі не, а другі раз вы адказалі так. Давайте разбірацца. Напрыклад, ён мае там пэўны ўплыў, які я там не магу мець, вось, і там располагае некаторым ресурсам, напрыклад, які у мяне пакуль адсутнічае. З гэтага пункту гледжання, ну, я не ўпэўнены, што ці зайздрасць, ну, гэта палітычная барацьба, просто ўсё так, калі ты ацэньваеш рызыкі. З іншого пункту гледжання асабліва яму нема чым зайздросціць, таму што выглядае, што так сябе ў яго сітуацыя, плюс, ну, не ведаю, складанавата яму, мне падаецца, ён ужо падстаміўся. Чаму так сабе? Ну, таму што той праект, які якбы яны, ну, праект, я ўмоўна кажу, якбы рэпрэзентуюць, ён не спрацаваў і не спрацоўвае, то бок яны губляюць уплыў і фізічна на зямлі, а в Беларусі, то бок яго ўжо амаль ніяк няма, яны не могуць ніяк уплываць. Медыйна таксама, ну, інфапоінт страчвае падпісоту. Але ўсе зараз, мне падаецца, тэлеграм-каналы, не толькі інфапоінту, страчваюць падпісчыкаў. Ну так, гэта агульная тэндэнцыя, але ж пры гэтым, ну, напрыклад, я не бачу, як можна ім з гэтай сітуацыі кудысьці падвыплыць. То бок, напрыклад, ну, вот БГМ, як бы, канал павінны займаць нейкую сваю нішу. То бок, ён как-то історично такі, як бы, ля конкурент нехты. То бок, тут два самых буйных канала. І ён атрымліваецца штось і не туды, і не сюды такой зараз. То бок, ну, не ведаю, нейкага аганька там нема. Давайте уявім, што вы на месцы Франка вячоркі. Што б вы зрабілі? Наколькі я ведаю, ён, ну, ўсё жыццё як бы займаецца гэтымі рознымі праектамі донарскімі, у тым ліку іх такая распрацоўкай. Таму яму, калі нешта змяняць, то яму трэба змяняць цалкам канцэпт сам. Што вы маеце на ўвазе пад канцэптам? Ну, адысці ад вось гэтай залежнасці ад заходніх донараў, зноў-такі паглядзець на сітуацыю трохі інакш, мае быць больш вось менавіта такой рэвалюцыйнай рэвалюцыйнасці. А дзе браць грошы тады, калі адмовіцца ад донараў? Бізнесоў, ну, ўсё роўна, якбы, ну, а якія? Якія бізнесоўцы? Хто будзе спонсаваць пазіцію? Ну, я мяркую, што калі зацікавіць і калі яны будуць як бы бачыць профіты нейкія. А як іх зацікавіць? Ну, я мяркую, што трэба вось якраз такі шукаць гэта, як так, можна... А дзе іх шукаць? Слухайце, насамрэч іх хапае. А дзе? А хто? Слухайце, ёсць і ў беларусаў даволі шмат, і ў свеце. Калі ўзяць бізнесоўца, напрыклад, ён за мяжой знаходзіцца, прадае сваю прадукцыю у Польшчы і прадае сваю рэкламу ў апазіцыйным тэлеграм-канале, на які падпісаны беларусы з усяго свету. Навошта я магу губляць свае грошы? Ну, мабыць, можна правесці, зладзіць у гэтым тэлеграм-канале адкуль, як і дыаспара, дзе прадстаўлена, якія, ну, там, як гэта называецца, ну, бізнес-аналітыку то зладзіць, што можна прадаваць на гэтым тэлеграм-канале, то бок, калі ён, ну, беспантовы, як бы, ну, то навошта ён патрэбны існаваць увогуле, калі ён не можа не вызначыцца са свае нецэлевухай, не можа да яе дагрукацца. Зноў-такі мы прыходзім да гэтага вось сацыялізму, што проста вісела, каб вісець. Ну, не трэба, калі нешта не працуе, яно не павінна працаваць. Не трэба, каб у Телеграме было 100 тысяч мільёнаў аднолькавых гэтых каналаў, якія посцяць, ну, контент. То бок, калі іх стане значна менш, і калі яны пачаць, ну, сапраўды канкурыраваць адзін з іншым, ну, гэта ж законы рынка, яно, як бы, адаб'ецца і на якасці. Ці не было у вас думак стварыць свой такі тэлеграм-канал і рэалізаваць усю гэтую схему? Былі думкі, але ну, зноў такі, тое, каб сам па сябе, я першую чаргу мастак, бок я люблю пісаць тэксты, як бы, ну, мяркую, што ў мяне гэта ўсё ж такі трохі атрымліваецца, але ж
Ну, праца в медыа на такой пасадзе, каб яно было сваё. Ну, мабыць, я да гэтага яшчэ прыйду, просто я пакуль мне яно цікава в першую, як ну, палітычны інструмент, в першую чаргу. То бок ніяк самі вось, ну, сродкі, каб на гэта існаваць. Медыа, ну, вось як інструмент інфармацыйнай вайны. І то бок яго трэба ствараць пад нешта. То бок пакуль я не бачу праекта, які бы, ну, я вось на гэтым медыя, як ладзіць там нейкую кампанію, чагосьці, ну, намагацца, то бок, ну, выбары в Беларусі, мяркую, што, ну, за черечня, блін, за каго, не ведаю, пакуль нешта ўсё так даволі беспрасветна, і таксама проста вось ствараць, абы для таго, каб стварыць, ну, не ведаю, нешта ў мяне, ну, няма настрою. Мабыць, калі нешта пачне змяняцца, то магчыма паспрабую зайсці ў рынак, але ж пакуль, ну, не ведаю, нешта. Пакуль што не. Пакуль што не. У вас былі когда-либо канфлікты з франкам вячорка? Да. Неаднаразова. То бок, ну, яшчэ і з працы в БГМ, то бок, ну, першыя канфлікты, калі, напрыклад, ён там прасіл змяніць танальнасць якого-небудзь пастаць, і калі ён там ввогуле там званіў, помню, на мяне неяк, мы выпусцілі відэа пра тое, што заходнія санкцыі не тое, каб вельмі працуе. Ён на мяне арал, што трэба больш пазітыва. Арал? Ну, амаль так, типа так, вельмі ён быў незадаволены. Вось. Ну і ўсё, ну і пасля, наверное, вось самы быў тады канфлікт, калі яны знялі тэкст з маланкі, то бок я пайшоў в паблік сварыцца. І ну і падаецца, пасля гэтага ўсё проста менш эмацыйна стала гэта ўсё ўспрымаць ва многам. Што ў гэтым тэксце было такога, што яго выдалілі? Ну, вось я насамрэч не дагэтуль не разумею гэтага. Пра што вы там пісалі? Тэкст даволі беззубы. Ну, ён быў напісаны, там гэта была прэс-канферэнцыя аб'яднанага пераходнага кабінета, вось, ну, дзе я, як бы, ну, я схадзіў на яе, паслухаў, што яны кажуць, ну, і выразіў нейкі сумнеў в том, што яны, як гэта казаць, та, палітычна нешта могуць сябе, ну, типа, уявляць, ну, і не ведаю, ну, то бок, я не паверіл ім, скажам так. То бок, ну, ты слухаеш палітыка, то бок, ну, всё равно я ці прадае ідэю, напрыклад. Ну, вось я падзілся тым, што гэта выглядае як такое, ну, інфацыганство трохі. То бок, яны прадаюць предмет, якога ў них немаюць, і пры гэтым робяць гэта, ну, так, з даволі упэўненым відам. Ну, але всё равно гэта тэкст, ён был і вычытаны там некалькі разоў, я скажу, нават больш фіксел бы перапрацоўваў, то бок там я з парога ўвогуле жорстка напісаў, ну, потым падумаў, што не гэта да і некарэктна, як бы згладзіў вуглы, каб ён быў такі больш прэзентабельны, вось, і менш агрэсіўны. Ці маеце вы доказы, што франак вячорка датычны выдалення вашага матэрыялу з маланка медыя? Так, маю. Які? Ну, гэта і асабістыя перапіскі з ім, і з Марінічам. То бок, ну, я ўсё ж такі лічу, што публічыць асабістыя перапіскі, гэта неправільна. Публічыць не будзем, але ці магу паглядзець? Добра, пакажу. Давайте. Так. Ну, так. Ці магу я нешта сказаць на конт гэта? Ну, можаць. Ну, так, што дакладна. Гэта доказ, таму што тут кажуць, што лепей, каб быў пазітыў. Ну. І не трэба вешаць сабак. Не трэба вешаць сабак, больш пазітыва. Ці праўда, што франак вячорка распавядае ўсім тэлеграм-каналам, што публікаваць, на якую тэму сёння публікацыі робім? Не, ну прям сёння. Што ў яго ёсць доступ да ўсіх тэлеграм-каналаў, ён можа пасты сам выдаляць. Можа, так, доступ ёсць. Ну, у него ж админка висит, владальник от всех телеграм-каналов, тому, конечно, можа. Вось, ну и так, не упэўнены, что ён штодня там вам кажа, что писать, ну, але так, агульную политинформацию, як бы, ну, вось, раней ладзил, пакуль я працавал, и там агульная, вось, сёння, там, у нас там тема санкций, напрыклад, там такая, это я там еду в Брюссель, тому там подсветите, калі ласка. Но, але ж я бы не сказал, что там некая такая моцная, так само, централизация уже, тому, что, ну, человечий фактор
Яны во многом от офиса Тихановской, то с того, что со своего боку они потребовали там, как бы, инфопоинт их неяк информационно подкручивал. Але шмат и інших телеграм-каналов, якія зараз не у инфопоинте, якія шмат аддаюць увагі менавіта офісу Светланы Тихановской. Я ўвогуле думаю, што не, на самом деле. Гэта актуальна зараз? Я думаю, што это, па-першае, ну, не цікава просто зараз уже. Типа, ну што офіс, як бы, пра чарговыя гэты вось падарожжа, консалтинг санкцыйны. А вось пра што пісаць тады? Слухаць, у нас што мала, в Беларусі той же, што адбываецца. Вон на гэтую самую адкрыць крымінальную стужку, хаця бы паглядзець, та, як беларусы там жывуць. Ну, вось, а яна лічыцца прадстаўніком беларусаў. Слухайте, ну, калі... Як пра яе можна не пісаць? Не, ну, як бы, я ўвогуле лічу, што пра ўсё на свеце трэба пісаць. Таму што не напішам, мы там напішуць рускія. І... Але ж, ну, калі спрабуецца выставіцца тое, што якая-небудзь там падарожжа, гэта як вау-перамога, хаця насамрэч, ну, гэта просто часам падарожжа, гэта просто падарожжа. Степан Путіла вас уволіў? Нет. Але вы вырашылі сысці з телеграм-каналу «Нехта». Чаму? Я любил «Нехту» за то, что она была политическим инструментом, таким там уже такая деполитизованность начала отбываться. При этом, ну, и стомились мы один от другого, хиба. Ну, я не ведаю, весьма бы Степа от меня не стомился, я так на его уже глядеть не мог, например, працавал. Потому что мы довольно шмат разом прошли, и это довольно эмоционально там все отбывалось. Сколько вы зарабляли у «Нехте»? Ну, оно варьировалось от, ну, так, звычайно, трымливалось, ну, в районе 1500 долларов, ну, коли там все брать, подсумовывать. За свою деятельность в Координационном совете вы получаете деньги? Нет. А что вы робите у Координационной ради? Спочатку там у меня была довольно конструктивная позиция, то, как можно выкарыстать ресурс Координационной рады, как можно сделать такой представничий орган, как люди туды, ну, долучались, и как там нормально было працевать, до ничего с ней приходить. Апошнім часам, сапраўды, я там не вельмі актыўны, таму што, ну, мне перастала самому это быць цікава. Ну, карасі, стагнацыя нейкая, я не бачу, каб... Ну, яна, мне падабаецца цалкам карасіная рада, я люблю карасіную раду, рада топ, але... Вы хочаце сысці? Я, ну, сэнце сысці, не просто я не все ж таки вырашыл, што не буду... дам дорогу молодым, короче, но новых делегатов на выборы не пойду, новые. А куда пойдете? Чем будете заниматься? Я планую доложить это полка Калиновского. Позаймаюсь войной трохи. Вы так само собираетесь со зброей у руках быть? Ну, я в первую очередь, меня туда запросили в медиагруппу. Таму все ж таки буду займацца тым, што больш у мяне атрымліваецца. Хаця, мабыць, я просто не ведаю, да мне цікава, я і в армі ще не служив да этого. Мабыць, мне спадабаецца, я раскроюсь уже, як термінатор буду там дві-дві-дві. На прием медицинских препаратов явно указывало то, что у Яна Рудзіка отсутствовали реакции на различные стимулы, а также была неадекватная реакция на нейтральные вопросы. Реакции, на которые, как правило, у человека с нормальным состоянием здоровья нет. Также явно указывали на принятие медпрепаратов данные кожно-гальванической реакции и фотоплетизмограммы. Однако я считаю, что на большинство вопросов он отвечал честно. Об этом свидетельствовали различные косвенные признаки. Его поведение в процессе проверки, отсутствие попыток манипулировать какими-либо терминами, также данные его физиогномики. И то, что мы не смогли анализировать данные реакции, это не его какой-то злой умысел. Ян, это были все пытания. Дякую великий, что вы сегодня до нас пришли. Дякую великий за размову. Дякую. У нас у гостях был Ян Рудзік. Это была программа «Шчыра кажучы» и я ее ведуца Арына Маліновская. До встречи.
Наступным разам паліграф пройдзе актор Ігар Сігоў.